Вітаю, людцы! Сёння мы працягваем з вами гуляць у Kingdom New Lands. На самай справе гэта ўпершыню, калі я дабраўся да другога вострава з такой купай грошай. Тыпу, звычайна грошай у мяне нашмат менш. Зараз паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Так, тут яшчэ грошы валяюцца, гэта выдатна. Адразу пайсці шукаць ферму, дзе можна пабудаваць. Так. Ага, бачу. А як яе абараняць? Ніяк. Добра. З гэтага боку ферма ўжо не атрымаецца. Ці сэнс у чым пажадана, каб яна была вельмі блізка да нашага паселішча. Вось. Ці хаця б, каб яе можна было неяк агароджу пабудаваць. Вось. Так, далей. Опа, а вось тут можна будзе пабудаваць ферму, тут адразу і карабель. Так, а далей дзесьці. Не, нічога няма. Няма дзе замацавацца, вы падумайце. Адразу максімальна пабудаваць. Нідзе няма побач вежы і агароджы, вы падумайце. А, вось, дарэчы. Дзякуючы гэтаму будынку мы цяпер зможам рабіць каменныя муры замку нашага каралеўства. Вось. Так, добра. Як нам перамагаць без фермы? Добра. Зараз штосьці прыдумаем. Грошыкі выпалі. Рано. Так. Без вежы гэта будзе цяжка. Магчыма, калі не будаваць будынак, нашы фермеры будуць вяртацца на месца. Магчыма. У всякім выпадку, я спадзяюся. Ось. Так. Адразу зробім добрую агароджу. Пакуль ёсць грошы. Так, яшчэ некалькі абаронцаў зрабіць. Добра. І павінна хапіць яшчэ на ратушу. І ад яе ўжо можна будзе плясаць. Вось. Мы 2 разы цяпер зможам палепшыць вежу. О, яшчэ грошы. Таму пакуль што не ўсё так крытычна. З плюсаў зноў жа тое, што блізка карабель. Вось. Тыпу, працоўным не трэба будзе далёка бегчы, каб яго будаваць. Так. О! Яшчэ грошы, гэта добра. Так, цяпер паглядзім. Ага, з гэтага боку. Пакуль грошы ёсць, можна адразу пачаць аднаўляць карабель. Добра. Самае цяжкае па грошах выканана. Так, гандаль. Будаўніцтва. Мне здаецца, што ў нас будзе магчымасць дзесьці пабудаваць побач ферму. Тут няма. Вось тут ёсць. Вось каб тут адразу можна было сцяну будаваць, было б лепш. Паглядзім, магчыма, з гэтага боку прывіды не будуць бегчы. Тады можна будзе пачынаць ферму. Ці ва ўсялякім выпадку, магчыма, сустрэем куфар з грашыма.
Так. Пакуль што нічога. А, тут ёсць іх партал, на жаль. І яны будуць з гэтага боку бегчы. Зараз штосьці прыдумаю. Другі востраў ён больш складаны з-за таго, што прывіды бягуць з абодвух бакоў, таму прыйдзецца вось... Магчыма падзяліць яго на некалькі серый. Так, жабракоў пакуль не набіраем. Пакуль яны нам не патрэбны, у нас усіх хапае. Можна апошнія грошы кінуць у ратушу. Так. Ніхто не хоча падзяліцца? Ладно. Прыбраць дрэвы. І будзем спрабаваць будаваць ферму. Зараз паглядзім, што там з іншага боку. Вось чаму б тут адразу не было ямы пад замкавую сцяну? Так. Так. Што гэта? Ага. Карта. Ну, добра. Прывіды ўжо бежу. Прывіды. О, мой конь стаміўся. Пагуляў. Блін, сапраўды з абодвух бакоў. Конь, давай! Хутчэй. Так, адпачынак. Адпачынак. Хутчэй. Так. Всё, паспеў. Гэта было блізка. Фермеры у нас ёсць, а фермы зараз будзем глядзець. Чым хутчэй пабудуем ферму, тым хутчэй у нас з'явіцца яшчэ грошы. Ну і дзе яны? О! Вось і грошы. Так, адразу іх пабудуем. Бо яны ходзяць вельмі павольна. І яшчэ аднаго абаронцу. На апошнія грошы. Перадумалі бегчы? Так. Чаму не паказваюцца лічбы? Заўсёды паказваліся. Ну, чорт з імі. Так, хадземце. Вось тут паглядзім, ці будуць вяртацца да нас фермеры. Пакуль што адзін, паглядзім, як гэта будзе працаваць. Калі ён не будзе вяртацца, ну, блін. Будзем думаць штосьці іншае. Так, вось цяпер можна жабракоў взяць. Ага, тут жадаючых няма, да? Ну, добра. Быццам бы ўсё побач, і павінна быць добра. Так, вось. Фермер пайшоў. Буйную ферму рабіць тут няма ніякага сэнсу, бо яны будуць тут заставацца, а не ўцякаць падчас ночы. Паглядзім, што з іншага боку. Магчыма, абаронцы ўжо грошыкаў накапілі. А ну, скідавай. Ну і добра, ну і не трэба. Прыбярэм дрэва. О, вось і жабрак. Адзін, другі. Цікава, як далёка дастрэльвае вежа. Мне здаецца, калі б яна была хаця б вось тут.
Можна було її будувати. А так, занадто далеко. Працовно, ти куди? А ну гроші скинь. Так. А за древи? Ви ж звичайно вертали гроші. Ви подумайте, вони тепер не вертають нам гроші. Яшчэ цікава, што адбываецца з вежай, калі на яе нападаюць. Ці ёсць у яе нейкія хітпоінты, так бы мовіць. Так. Ды я ўжо не столькі бегаў. Так, фермер, ці будзеш ты павяртацца да... Ён будзе павяртацца, люцы, у нас будуць грошы. Выдатна. Всё. Вось правильно. Яшчэ грошы. Ой-ой-ой. Гэта ж зусім іншая справа. Можна і там будзе ферму пабудаваць. Яна адносна блізка. Ого. Прыбег, прыбег. А ну-ка, хлопцы. Бэм. Всё, адпачынак. Зараз паглядзім. Прыбраць вось гэтыя дрэвы. Ага, прыбраў, правярайце. Так, яно чамусьці не працуе. Няўжо трэба прыбіраць спачатку вось гэтыя? І потым толькі наступныя. Мы тады застанемся без жабракоў. А яны так побач. Галоўны рэсурс каралеўства жабракі. Так, грошки скину. Все, ходи с миром. Так. Мне здаецца, тут дзве градкі павінна быць. Я не ведаю чаму. Але я просто хочу гэта праверыць. Калі з адной фермы іх дзве, цалкам павінна быць нармальна па грошах. Зараз яшчэ збудуем банкіра. Так, і можна будзе ўжо скидывать яму грошки. А, трымай. Угу. Угу. Два фермера. А з іншага боку, вось гэта пляцоўка. Яны яе расчысцілі ці не? І бачыце, там зеленая трава вось на тым месцы, дзе я стаю. Ці магчыма ферма гэта калі яно хутчэй расце? Столькі пытанняў. Ага, і вось тут ферму не пабудуеш, бо хутчэй за ўсё наш гандляр. Ён проста знікне. Не. Мяняць яго на фермераў, якія яшчэ будуць бегаць туды-сюды, гэта не варыянт. Так, скидываем грошики. Ага, прыняў, абыдуся. Давайте, хлопцы, працуем. Так, у кішэні няма нічога, добра. Ну давайте ўжо, збірайце ўраджай. Я ведаю, ты хочаш. Так, один ёсць вольны, два ёсць. А, не, гэта працоўны. Катапульты ёсць, таксама няблага ўжо. Так, зараз паспрабуем все грошы аддаваць на банк, банкіру. Бо я чытаў, што колькі-то
Монет яму даеш, і ён потым павяртае крыху больш, там нейкі адсотак. Калі гэта сапраўды так, дык будзе выдатна. Зараз паглядзім, што робяць вось гэтыя прывіды з ураджаем. Ці ламаюць яны яго неяк. Так. І трэба неяк агароджу паляпшаць. Не, яны проста прабягаюць. Выдатна. Так, агароджа яшчэ вытрымлівае. Ну вось з ураджаем будзем ужо будаваць каменныя. Каменныя муры ў нашым каралевстве. А грошы з гандлю будзем аддаваць банкіру. Эканоміка. Ну давайте, все прабег. Наконт таго, магчыма, у когасьці будзе пытанне, чаму я не адбудоўваю вось гэтыя. Справа ў тым, што пры паляпшэнні ратушы вось гэтая частка таксама будзе аўтаматычна паляпшацца. Вось тут загароджу я не рабіў, але яна ўсё адно ёсць. Вось. Таму я проста не бачу сэнса аддаваць за гэта яшчэ грошы. Так. Зараз паспрабуем трэцяга фермера спачатку зрабіць. Ось. І калі атрымаецца, будзе выдатна. Ды збірай ты ўжо. Так, паляўнічыя. Ёсць штосьці для мяне? Прыняў, абыдуся. Трымай. Неяк яны сапраўды даўжэй з гэтым возяцца. На мінулым востраве яны былі нейкія больш хуткія. Але зноў жа проста няма дзе будаваць умацаванні для іх. Калі б яны праходзілі адразу праз вежы, а можна паспрабаваць, паглядзець, што адбудзецца. Так бы мовіць, крыху закінуць грошай. Калі яны разбураць вежу, ну тады што ўжо рабіць? О, нарэшце. Давай, хадзі сюды. У сэнсе дзве. Ты 4 коштуеш, якія дзве? Угу. Ну да, так мы агароджу з вамі не пабудуем. Угу. А, крыху паляўнічы забраў. Добра, я ўжо спужаўся. Так, не, назад. Паглядзім, ці ёсць яшчэ адзін фермер. Месца на ферму. Так. І гэтаму аддаць. Але, магчыма, у нас жабракі кончыліся. Трэба будзе за жабракамі схадзіць. Далей яна ўжо будзе каменная. Ці не ведаю, уплывае ўзровень ратушы на колькасць грошай, якія нам не дае. Трэба будзе таксама потым паглядзець. Так. Іх ужо 5. Не. Все грошы на агароджу. Іх ужо занадта шмат. Так, тут трымайцеся. Ну так.
Так, чекаем. Грушки, приймай. Теперь жабраки. О, 2. Взяли. Добро. Так, колькі фермеров пойдзе працаваць? Один, два. Третий не пайшоў, добра. Так, агароджа. Ёсць. І з гэтага боку. Все. Зараз паглядзім, якая яна будзе. Ну нічога ты... Нічога себе ты там уже будуеш. Так. Дык пайшоў нас працаваць фермер ці не? 1, 2, 3 фермеры. Оу. Вось яны грошы. Вось яны грошы зараз пойдуць. Так. Хто забраў грошы з фермы? Дзе грошы за ўраджай? Скидываем. Сюды. Паглядзі, якія. Сам не адымеш, дык не аддадуць. Так. Вижу, полепшить. Фермеры вяртаюцца, все умацоўваецца. Блин. Выдатна. Зараз тады можна будзе зрабіць. Выдатна. Высокая вежа. Можна будзе умацаваць яшчэ вежы да каменных, а карабель пачнем будаваць у наступнай серыі. Таму што і фермераў адразу 3. І побач все. Ну, маю на ўвазе карабель. Бо звычайна ён быў так далёка, пакуль да яго дабяжыш, потым пакуль да яго прыбягуць працоўныя, каб з яго штосьці зрабіць. Ну, карацей кажучы, вельмі цяжка. А зараз пакуль што ўсё больш-менш. А яшчэ можна умацаваць. Блин. Моцна. Так, ну иди, ну. Там же поспели? О, нават каменную грызуть. Три плюс на вежах. Не, все в порядку. Гандель. Так. Скидываем грошки банкиру. Ты забирай. Так, зараз поглядим, что там у паляўнічых по грошах. Так. Ты. Добра, обойдуся. Обойдуся. Музыка такая приемная. Я зарабіў яе менш і спадзяюся, цяпер яна не будзе так моцна шутна. Яе не будзе так моцна шутна. Так, што там па грошах? Ці бачны яны ўжо?
Бо ў мінулы раз, я памятаю, можна нават іх было бачыць. Ферма працуе, все працуе. Музыка ёсць. Выдатна. Зараз паглядзім, магчыма, яшчэ дзесьці куфар ёсць з грашыма. Так. Ёсць. Зашипіць. Ой-ой-ой-ой-ой. Як жа прыемна. Цяпер галоўнае паспець дабегчы да майго замку. Так, конь, адпачынак. Не, все в порядку. Опа, прыняў. Ой-ой-ой-ой-ой. Чаму ўсё так выдатна? Сур'ёзна, колькі не гуляў гэтую гульню, настолькі ўсё добра не было ніколі. Так. Тут вежа не ўмацавана. А ну-ка. Ночью, конечно, я придумал гэта рабіць. Выдатны план. Добра, што хоць па 2 працоўных. Трэба яшчэ аднаго зрабіць. Вось, іх ужо там 2. Але і звычайных паляўнічых трэба некалькі зрабіць. Так, жабракі. Збегаць за жабракамі і палепшыць яшчэ одну вежу. Зараз просто паглядзім. Гэта будзе вынос. Яшчэ можна палепшыць. Што яны перадумалі? А з іншага боку? Так, іх просто не было. Выдатна. Так. Да я ж аддаю цябе. Ай. Банкір, які не хоча грошей. Так. Палепшыць. І яшчэ аднаго абаронцу. І будаўніка, бо іх неяк мала. Забяры все мои грошы. Все, што ёсць. А яны ўсё працуюць. Сельская гаспадарка. Зноў ураджай быў? Да ладно. А, ты яшчэ не пасеяў. А ну-ка, гультай. Працаваць. Я сачу за вами. Так, можа, нейкі паляўнічы грошы падрэзаў, не? Ладно. Ну да.
Адкуль паляўнічых грошай? Абляніліся. Ага, на месцы. Так, ну цяпер дакладна хтосьці прыбраў мае грошыкі. Ага, стаять. Малады чалавек. Чым займаемся? Хто з гэтага ўраджаю грошы забраў? Не, вы бачыце? Просто нават без ніякай задняй думкі просто не вяртаюць грошы. Так, цяпер зрабіць катапульты. Ну ўсё. Лепш мацаваць замак можна толькі з дапамогай большай колькасці абаронцаў. Всё. Тыпу лепш ужо не будзе. Так, 2. І тут? Всё. Всё. Нават ёсць яшчэ адзін лук. Так, рыхтуемся да абароны. На, просто на падыходзе. Яны нават не паспелі пагрызці мою сцяну. Всё. Выдатна? Выдатна. Так, што па ўраджаю? Ладно. Так, гандляр, давай, все. Можешь идти уже назад. Просто идеально. Лепш не может быть снова. Так, все мы грошики скинули. Так, ну добре. Зараз тоді, коли є гроші по лепшому ратушу. Бэмс. Забяры все мои гроши и дай мне больше. Ось, працоўны ўжо тут будуюць вежу. Ай, напэўна, дарма я гэта зрабіў. Трэба ж было жабракоў наняць. Бо зараз ось. Оп, мінус лучник. Ну да, не подумал. Адразу каменная? Смачно, смачно. Гэта я палепшаў атрымліваецца ўнутранае кола. А ратуша каменная, не? Адчуваю, што мяне дзесьці падманулі. Прыкладна на 2 абаронцаў і вельмі вялікую колькасць грошай. Такое вось адчуванне ёсць у мяне. Ладно. Угу. Яшчэ грошы давай. Не, все, хопіць. Гэта было вельмі цікава, але не. Так, працуйце, працуйце. Так. Збегаць за жабракамі і зрабіць больш абаронцаў. Таму што занадта шмат іх на вежах. Так, ну, на самай справе, што мы можам згубіць, калі яны пролезуць? Катапульты. Блін, вось катапульты гэта непрыемна. 2 працоўных. Максімальна непрыемна. Да і не, вось гэтыя 2 лучнікі, плюс катапульты. Все павінна атрымацца. Так, шукаем. Дзе гэтыя? Так, фермер, я, конечно, все разумею. А можно вы павернецеся? Давайте, да. Яны яшчэ хутка ідуць. О, боже.
Ідэальны юніт знойдзены. Блін, калі б яны яшчэ маглі змагацца. Паглядзіце, якія жніцы адразу. Лепшы юніт. Так, шукаем іх. Колькі вас тут лучнікі? Раз, два і два на вежы. Быццам бы. З катапультай. Павінна хапаць. Не, мінус 3. Не. Добра, што катапульта ніяк не ўплывае на ўраджай. Была б вельмі дзіўная, але цікавая механіка. Добра. Жабракі, абаронцы. І ўжо можна будзе спакойна гуляць далей. Так. Ай, так. Ось аддавай яму грошы. Не бярэ. О, адразу. Оп. Сюды. Сюды. Можна паспрабаваць яшчэ іншых зашпіць. Гледзячы, наколькі яны далёка. Цікава, што будзе з лучнікамі, калі яны паплывуць на гэтых. Ну, ўжо на нашым караблі, тыпу, жывёлаў яны адстрэльвалі. Але што будзе з каралевамі нашай? Тыпу, яна ўсё так жа застаецца на кані сваім. Наколькі я памятаю, частка абаронцаў, каб тыпу быў камплект на караблі, яны пакідаюць замак, плывуць, і тыпу з імі нічога не здараецца. А вось ужо з тымі, хто застаўся, блін, дык гэта іх шмат патрэбна. Ну такое себе. Трымай, зброя знойдзецца. Ураджай? Ураджай. Лепш быць не можа. Так. Абаронцы і жабракоў. Літаральна некалькі жабракоў. Дзесьці былі тут адносна побач. Ці мне здавалася? Ладно. З гэтага боку іх, напэўна, побач няма. Ды не так ужо ты і стаміўся, не пашанай. Ну так. Жабракі ў нас побач толькі з іншага боку. Добра. Я ўсё бачыў. Вяртай грошы. Ладно, я не бачыў, я чуў. У кагосьці мае грошы. Не, вы бачылі? А грошай можна 3 вёскі пабудаваць. Дзе банкі? А, ён уже схаваўся. Ну, правильно, няма чаго тут рабіць. О, драўляная маска. Не. Так, хлопцы. Давайте, собрались. О, выдатно. Всіх хапае, грошы ёсць, пакуль што трымаемся. А будаваць карабель ужо будзем у наступны раз.
Дзякуй за прагляд, людцы. Спадзяюся, гук у гэты раз быў лепш. І спадзяюся, што відэо вам спадабалася. Андый. Все, до наступнага ролика.